Рыгор, вітаю. Вітаю. Сёння мы будзем размаўляць пра першую дапамогу. І ты ў нас інструктар па першай дапамозе, так? Так. Інструктар з досведам. Я так разумею, звязаць. Так, у гэтым годзе ўжо 10 гадоў. 10 гадоў. Тады давай на пачатку, як заўсёды, пазнаём аўдыторыю з твоей гісторыі крышачку, каб яны разумелі, адкуль ты, дзе нарадзіўся, дзе жыў і як прыйшоў да хуткай дапамогі. Ну, я серабранскі. Я з Мінску, серабранкі, так. Вось. Там недалёка і нарадзіўся, і па асноўнай сваёй спецыяльнасці я фельчар, працаваў на хуткай дапамозе, таксама ў серабранцы. І першая дапамога я займаўся даволі даўна. Вось ужо 10 год будзе ў гэтым годзе, як я казаў, з 14 года. Гэта было ў мяне такое спачатку хобі. Ну, вельмі такое хобі любімае, але ж ну не самая галоўная мая праца. Я займаўся, я быў валантэрам яшчэ, ой, это было вельмі даўна. Ужо быў валантэрам у Чырвоным крыжы калісьці. Потым сам праводзіў курсы ў Беларусі. Вось, ну, мяне была мара. Мяне была мара стварыць свой навучальны цэнтр. Вось. Ну і 3 гады таму гэта атрымалася. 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 То бок ты зараз прафесійна займаешся першай дапамогай. Так, вось ужо больш за 3 гады гэта мая асноўная праца і тое, у чым я бачу сэнс для сябе паглыбляцца ў гэта, так. Мая праца ў тым, каб навучаць людзей, і праца ў тым, каб навучаць іншых людзей, як навучаць людзей. У мяне шмат будзе пытанняў такіх прафанскіх, таму што я з медыцынай вельмі дрэнна знакомы, так, знаёмы. Ты сказаў, што ты быў фельчарам. Так. Мне адразу пытанне, хто такі фельчар? Гэта вось медбрат, ці што гэта? Хто, што гэта за чалавек? Фельчар гэта такая вельмі цікавая таксама. Ну, фельчар, калі самое слово яго пайсці, так, то гэта такі палявы цырульнік. Гэта такое вось ну і спачатку калісьці фельчар гэта быў такі чалавек, які там дапамагаў вайсковым нешта рабіць там быў. Ну, гэта нямецкае слова. То бок лекар, які прямо у полі нешта робіць, так, дапамагае людзям. Але ж гэта не лекар. Не лекар. Ну, а ў самой ўжо савецкай сістэме фельчар, ну, гэта такая даволі ўнікальная такая спецыяльнасць. Гэта нешта большае за там медбрата, медсестру, але ж меней за лекара. Як фельчар, у мяне ёсць кампетэнцыі ставіць дыагназ, выконваць ролі лекара ў нейкіх абставінах, але ж я не лекар. То есть гэта такі upgraded nurse. Такі, да, такі нейкі медбрат з наступнага ўзроўню. Ўзроўню, так. Ну і ёсць такое меркаванне, што фельчары яны з'явіліся таму, што была недахоп лекару. У лекара трэба вельмі шмат інвеставаць часу, там навучання. А фельчар гэта сярэдняя медычная адукацыя, так? То бок, каб стаць фельчарам, ты навучаўся у медколеджы. У медколеджы. Так, у медколеджы. Ось, што можа рабіць фельчар фактычна ў Беларусі? Фельчар можа працаваць на хуткай. Ну і гэта такое асноўнае, што я і рабіў. Фельчар можа працаваць недзе ў вёсцы, на ФАПе, на фельчарска-акушэрскім пункце. Таксама вось там можа жыць, там і займацца. Ну і акушэр. У мяне падвойная спецыяльнасць фельчар-акушэр. Той, хто народ. Так, я ніколі не займаўся акушэрствам, але ж у мяне ў дыпломе напісана, што я фельчар-акушэр. Але ж апошнія роды, на якіх я быў, гэта было народзіны майго сына. Ты сам іх прымаў? Не, я іх сам не прымаў. Я даволі дастаткова ведаю пра акушэрства, каб быць насцярожаным наконт гэтага і там не прымаць недзе роды дома, таму што, ну так, у гэтага ёсць плюсы, ёсць мінусы. А ёсць жа там яшчэ і гэтая юрыдычная адказнасць, наколькі я ведаю, у Беларусі. Адказнасць таксама, але ж, ну, акушэрства такая вельмі тэма, там можа ў 99% ўсё ісці добра, ці нават у 999, а ў адным там, ну, вельмі можа ўсё пайсці не па плану вельмі хутка, і там вельмі добра, калі ёсць недзе там, ось, ну, зусім там ужо блізка, там, брыгада хірургічная. У мяне ўжо шмат пытанняў па нашым топікам, но я не магу не знаць. Ну, гэта па за топікам, так. Ты калі навучаўся на фельчара-акушэра, у вас была практыка, на якой вы там прымалі ўдзел у родах, ось гэта ўсё? Гэта было вельмі цікава, таму што мы прымалі вельмі фармальны ўдзел. Мы хадзілі на роды. І мы там стаялі і глядзелі. А так можна? Ну, типу, без дазволу там жанчын у Беларусі гэта можна рабіць. Я просто бачу ў кіно, што часта, калі там аперацыі адбываюцца, ці там роды, то насамрэч стаяць студэнты і глядзяць. Як гэта... Ну, як бы фармальна, наколькі, вось я памятаю, я не ведаю, можа, нешта змянілася, але ж
Ну так, так. Але ж калі гэта нейкія такія там платныя роды, нешта такое, туды не водзяць. Так, ну і ў чым гэта вось, ну, цікава, таму што ну, я казаў, што калі ласка, дайце мне таксама адпрацаваць, ну, нешта парабіць на родах. Яны кажуць, што ну не. Калі ты потым ужо дыплом атрымаеш, калі пойдзеш у акушэрства, там усё ўжо там будзеш рабіць. Я кажу, а як вы мне дадзіце дыплом акушэра, калі я нічога не рабіў, ну як бы сам толькі там не так больш тэарэтычна і неяк, ну такая сістэма. Слухай, а звычайна ў медыкаў ёсць інтэрнатура пасля навучання, дзе яны там яшчэ шмат гадоў тыпу атрымліваюць спецыялізацыю і набываюць гэты досвед. А ў вас такое штосьці было? У нас адразу ў полымя, адразу там на хуткую адразу і ну, як бы там, ну, напрыклад, і там уже працуеш, і там уже на месцы ты навучаешся. Ці можна сказаць, што ты з першай дапамогай на хуткай першыню сутыкнуўся? А ведаеш, не зусім, гэта такая вельмі істотная кропка. Чаму? Таму што я вельмі раздзяляю першую дапамогу і медыцыну. Так, гэта блізкія рэчы, але ж гэта розныя рэчы. У чым адрозненне? І гэта такі адзін з такіх першых вельмі істотных пунктаў, пра якія мы кажам на нашых курсах. Таму што, ну, калі пачнем з саміх слоў, так, то можна вельмі часта пачуць яшчэ і зараз першая медычная дапамога, як быццам сінонім першай дапамогі. Але гэта не тое. На самой справе гэта не сінонім. У чым і чаму вельмі істотна пра гэта казаць, на мой погляд? Таму што чалавеку вельмі важна разумець вось свае нейкія межы кампетэнцыі. І адна з прычын, чаму у людзей ёсць нейкі страх надаваць першую дапамогу, вось неразуменне гэтых межаў кампетэнцыі. Першую медычную дапамогу аказваюць медпрацоўнікі, якія там першыя прыбылі. Ну, напрыклад, калі я на хуткай, я прыбываю з брыгадай хуткай дапамогі на месца, то я аказваю першую медычную дапамогу. Першая дапамога гэта то, што прыходзіць да прыбыцця брыгады, як бы так. Ну, калі так упрошчваць, до таго моманту, як ўжо спецыялісты прыедуць. То бок атрымліваецца, што першая дапамога па факту гэта падтрыманне чалавека ў працуючым стане да прыбыцця хуткай дапамогі. Так, утрыманне яго жывым і як так можна больш такім цалым. Ну і вось калі ты запытаў про, як я пачуў, про тое, калі я паперадзе спатнуўся, так, то вось у мяне ёсць гісторыя асабістая. Вельмі-вельмі даўна, там ўжо 20 год таму. Вось я ехаў аўтаспынам, і ў мяне быў выпадак. Я люблю вандраваць, так вельмі шмат і зараз вандрую. І мы з кіроўцам едзем, і перад намі едзе другая машына, ну, буквально недалёка. І нешта з ёй здараецца, а гэта такая траса М1 у Беларусі, і там яшчэ пасярэдзіне такое, ну, гэта такі раздзелітель. Яна ўдараецца туды, потым яе раскручвае, яна вылітае, ну, і такая яна памятая, гэта машына, і супыніваецца. Вось. І мой кіроўца таксама зупыніўся і кажа, ну, трэба нешта рабіць. У мяне тады не было ні медычнай адукацыі, ніякіх не было ў мяне ніяк вопыту першай дапамогі. Вось. Як ты думаеш, што я чуў тады ў той момант? Сорам, напэўна, ці не? Сорам прыйшоў пазней. Пазней. Страх? Страх. Страх. Моцны панічны страх. І нават такі, ну, вось менш за ўсё мне ў той момант хацелася туды падыходзіць. Менш за ўсё. Мне хацелася ў іншым напрамку недзе, ведаеш, вот так вось. Но ўжо тады ў мяне было такое, ну, разуменне, ну, па-першае, што я там у медыцыну хачу, па-другое, што я, ну, такі чалавек, я сабе тады ўжо ўсведамляю, як чалавека такога, ну, які дапамагае. І мне было потым сорамна. Тобто я такі спужаўся, неяк я так, ну, так, я падышоў там потым з кіроўцам, так, у той сітуацыі ўсё там добра, там яна гэта лёгкім спугам аддзелалася, жанчына была кіроўца. Але ж я, вось, гэта для мяне такая была фрустрацыя вельмі моцная і разуменне, што трэба нешта, ну, трэба нешта рабіць. І ў мяне было такое, ну, некая такая ў мяне была ілюзія, што я вельмі баюся, і гэта было такім маім, ну, таксама блокам, чаму я яшчэ думаю, ці ў медыцыну ці не, што я баюся там, я ж такога страшнага, нейкіх там ран, там крыві, можа быць. Калі я прыйшоў у медыцыну, я зразумеў, што я гэтага зусім не баюся. І для мяне вельмі вось такі момант важны. Я ўпэўнены ў тым, што толькі па адной прычыне я тады ўсё гэта адчуваў, такое заміранне, страх панічны. Я не ведаў, што рабіць. Ну, няма досведу. Я не ведаў, што рабіць. Як бы у мяне не было ніякага разумення, што я магу рабіць, што не магу. Вось. І слухай, ну тут цікавы момант такі, а ты ўпэўнены, што гэты бы страх быў меншы, калі б ты проста механічна ведаў, што рабіць, а быў бы без практычнага досведу. Тыпу можна ведаць, як там рабіць цалкам першую дапамогу, але
ни разу не опыняться в таких ситуациях, обставинах? Угу. Тебе был бы меньше таких страх, у тебе просто при теоретичной базе, как ты лечишь? Я... Скажу так. Я потом не раз сутыкаюся с такими же обставинами. Угу. И я кажу зараз не про працу на хутка, я кажу про аварии на дороге. Угу. У меня было уже идти... Ну, як мінімум, я про які я зараз пам'ятаю, три випадки, ось потім, коли я просто там їду, щоб бачу аварії, ну, і з більш тяжкими некілька раз наступствами, чому-то і раз. Коли б у мене була в голові тільки нейка теоретична, тільки виключно теоретична база, може бути, страх був би менший, але ефективність була б, певно, вельми-вельми низька. Тому що я не веру в теоретичне навчання першої допомоги, я веру в практичний досвід. І у моїм розумінні це не обов'язково, практичний досвід діяння з живим чоловіком. Ну, ось так. Ну, типу, у активних обставин, обставинах. Так, це практичний досвід, як мінімум, ніяких маніпуляцій. Ну, каб моторику, каб мишечна пам'ять працювала. Так, ну, і забігаючи наперед, вельми добре, коли це там не некий короткий там, на 3-4 годинки курс, а хоча б на цілий день, і там є можливість уже наприкінці курсу зробити ситуаційні такі гульні, ситуаційні такі задачі, де там вже відпрацювати уже у таких, ну, вже ближе до реальних обставин. Там вже є... Тобто ми це робимо. І ось там вже чоловік так, він розуміє, що це зараз не сапоруди, але ж він заходить у помешкання, він не ведає докладно, що там здарилося. Ну, відомо, там є ніякі рамка, інструктори там усе розповідають, і він ведає там... Кольки это будет там продолживаться, але он, ну, ее там ведает некий уводную. И он заходит и бачит, там человек лежит, и его там, например, тяче кров. Ну, штучная кров, зрозуміло, так. И это вельми стрессово. Это вельми стрессово. Навод у таких штучных умов. Так, так, люди кажут, что это вельми стрессово, навод, коли, ну, навод, хоть их это и не сапраўды. И вот там у человека уже крыху повялічваецца гатоўнасць, так, ён разумее, як у яго психіка сябе паводзіць у стрэсе, ну і ўсё адпрацоўвае ў такіх умовах. Невызначна, так. Дзякуй. Вось. Ладно, калі мы залезлі ўжо на гэтае поле, тут у мяне было пытанне таксама, ты кажаш, што аднаго занятку дастаткова, каб атрымаць гэты першы досвід. Мне, калі я думаў над нашым інтэрв'ю, падавала, я зразумеў, што, напэўна, мне б не хапіла такога занятку. Тому что все ж таки выпадки, где потребна першая допомога, и они, ну, редкие. Не то, как бы они не здараются, или они редкие. Коли я сам примал удел у навучаниях Червоного Крыжа, коли с тех годов 7 тому, я разумею, что зараз я целком ничего не памятаю. То есть, подается, что это треба робить с некой периодичностью. Что ты думаешь на этот конт? Я уверен, что это так. Ну, есть такая добрая практика, хотя бы раз в 2 года проходить такие курс обновления, рефреш-курс, ну, лепш там частей, лепш раз на год, але ж хоча б раз на 2 гады. Нават у большасці краін заходніх, калі выдаюць сертыфікаты першай дапамогі, у іх ёсць срок, там, ну, там некі тэрмін, 2 гады яны дзейнічаюць, потым уже не дзейнічаюць. Таму што так, усё, што мы не практыкуем, оно вельмі хутенька заходзіць. Okay. Таму аднаго курса можа быць дастаткова, мінімальна дастаткова, каб атрымаць нейкі досвід, атрымаць нейкія навыкі, так? Але ж гэта патрэбна і расшырваць, і замацоўваць. Ну, так. Добре, давай тады зараз паспрабуем пра тэарэтычную частку ўсё ж такі словамі паразмаўляць. Ты ўжо хто зацікавіцца, будуць ведаць, як там гэта паступіцца ўжо практычна, кропкі гледжання, пункту гледжання. Па-першае, дай вызначэнне, што такое першая дапамога. Давай, грунтоўна. Першая дапамога – гэта простыя дзеянні, галоўная мэта якіх – ратаваць жыццё да прыбыцця спецыялістаў. То есть захаваць жыццё да прыбыцця спецыялістаў. Па-першае, гэта самая галоўная мэта. Мінімізаваць нейкія пашкоджанні далейшыя. І калі гэта магчыма, у нейкіх абставінах гэта магчыма, гэта знізіць боль, знізіць нейкі катаванне, страданні. Ну так, катаванне. Так, вось. Які асноўныя тады атрымліваюцца сітуацыі? Здараюцца, у якіх патрэбна аказваць першую дапамогу. Глядзі, я бы зайшоў крыху з іншага боку, калі ты не супраць. Вось таго, вось калі мы будзем адштурхоўвацца ад першай мэты, захаваць жыццё да прыбыцця спецыялістаў. Так. Адразу ўзнікае пытанне, а што можа хутка забіць да прыбыцця спецыялістаў, так? Вось, то есть у нас ёсць некія праблемы, мы іх хуткія забойцы называем, якія забіваюць хутка. І суадносна, самая галоўная мэта – гэта з гэтым працаваць. Першае з іх, яно не відавочна.
Але ж гэта тое, з чаго мы заўжды пачынаем наша навучанне. Мы, як мы робім, мы некую сітуацыю, мадэлюем сітуацыю, напрыклад, я магу свайму сказаць другому інструктору, а, ну, я вельмі рэдка адзін працую, таму што нават з маленькай групай два інструктары, ну, вось гэта добрая так, каманда. Напрыклад, я бы прапанаваў інструктору, калі ласка, ляж на падлогу. Так. І потым бы запытаўся ў групы. Вось вы ідзіце, бачыце, ляжыць чалавек. Там, дзе чалавек як бы ляжаць не павінен. Што вы павінны зрабіць, на ваш погляд, самае першае? Ну, спытаць. Ага. Ці ўсё добра з табой? Ну, так, спытаў, але ж не адказваю. Што зрабіць самае першае на твой погляд? Так, ну я рыхтаваўся, я крышачку веду, але я могу спамыляцца. Мне падаецца, што першае трэба паглядзець, ці дыхае ўвогуле чалавек, ці можа дыхаць. Вось, і напрыклад, нехта з групы кажа, ага, падысці, ну, паглядзець дыхае. А, і я кажу, рабі гэта. Ну добра, просто зрабі гэта. Нехта падыходзіць, нешта пачынае рабіць, я яму кажу, лажыся побач з ім. Таму што ты падышоў ззадзі ножыкам, ну, кажа, трэба праверыць, ці бяспечна аказваць першую дапамогу. Так, і гэта нешта не вельмі такое відавочнае. І бывае так, што пол групы ўжо ляжыць, і астатняя група яшчэ разумее. Я расказаў сакрэт. Слухай, а якія небяспекі могуць быць так кратенька? Ну, так, акрамя нейкіх забойцаў. І таму, першы забойца, хуткі забойца, гэта нейкая небяспека знешняя. Якія могуць быць небяспекі? Ну, пойдзем з таго, з чым я сутыкаўся не раз. Вось калі я казаў про здарэнне на дарозе з цяжкімі наступствамі, гэта быў такі вельмі тыповы выпадак. Калі прайшло спачатку адно выдарэнне, не цяжка, гэта на Слуцкай трасе было, недзе па цэлю, далей за Слуцк па Цэлюгорскам. Так, я звяртаўся з Палесся тады па ёй, памятаю. І людзі, ну, выпадак атрымаўся, ніхто там так не пастрадаў, выйшлі і нешта пачалі глядзець. Не ў гэты момент, не разумеючы ў стрэсе нейкім, што яны знаходзяцца на хуткаснай дарозе. І пасля гэтага проста без нават тармазнога пути узад гэтай машыне ўехала іншая. Ну, а яны дзве сутыкнулася. І вось там ужо ўсё было значна цяжэй. Вось, ну, бок, трэба проста адэкватна паглядзець навокал, ці няма ніякіх перашкод. Так, таму вось першая пагроза, ну, там, які бывае, гэта з тых, з чым я сутыкаўся, і вельмі часта можна сустрэць, калі як бы гэтым фокусавацца, вось на дарозе. Нешта здарылася, і людзі, не ўсведамляючы, што тут вельмі небяспечна, гэта дарога, і іх могуць не заўважыць. Адразу пачынаюць нешта рабіць. Вось пад Менску, там не так даўно, што ў навінах пад Бараўлянамі быў выпадак, таксама там некае здарэнне, адзін пайшоў там нешта другому дапамагаць, яго збіла іншая машына на смерць. Так, ну, вось так сумна. Ну, што яшчэ можа быць з такога вось сам? Гэта можа быць нешта такое, ну, вельмі невідавочнае на першы погляд. Так, напрыклад, нейкі провад там. Провод, ты ж так. Провод, і чалавек падбігае, там нешта дапамагаць. Гэта можа быць, напрыклад, і такіх сумных выпадкаў, ну, не то, што бы шмат, але ж яны здараюцца, там, час ад часу. Нейкі газ скапіўся там у нейкім там памяшканні, там у нейкім там гэці падвале. Вось, і так, туды чалавек залез, другі бачыць, ён там без прытомнасці ляжыць, сюды сам залазіць, страчвае прытомнасць, памірае. Вось, пад Смалявічамі так 4 чалавекі загінулі некалькі гадоў там. Самы масавы выпадак у Індыі чытаў, 11 чалавек залазілі адзін за адным. А гэта можа быць нешта вельмі простае. Напрыклад, нехта падслізнуўся, упаў, ударыўся галавой, там цячэ кроў. І тут нехта такі, о, трэба яму дапамагчы. І ён, не гледзячыся, не прааналізаваўшы сітуацыю, кідаецца да яго, сам падслізнуўся, ужо таксама ляжыць, і з яго цячэ кроў. Гэта першае, чаго мы пачынаем, гэта свая бяспека. І тут такі вельмі здаровы асэнсаваны эгаізм. Калі я сам пастрадаю, калі за мной нешта здарыцца, я зраблю горш не толькі сабе, я зраблю горш пацярпеламу, якому я хацеў дапамагчы. Невядома, калі ён атрымае дапамогу. Я зраблю горш цяжэй усім спецыялістам, якія прыйдуць пазней. Таму што не адзін, а два. Так, ну і мае сваякі таксама, пэўна, будуць не вельмі рады, калі са мной нешта здарыцца. Так, вось. Таму першы хуткі забойца гэта небяспека. Яна можа быць самая розная. Так, гэта могуць быць агрэсіўныя нейкія людзі, там жывёлы. І гэта можа быць сам чалавек, які пацярпелы, ну, можа, сапраўды пацярпелы, можа, яму не патрэбна дапамога, а там як бы здаецца, што можа патрэбна, ад яго таксама. Слушай, але ж гэта не значыць, што ты не павінен, калі такія абставіны існуюць, дапамагаць чалавеку. Ну, то бок, як мінімум патэлефанаваць таму хуткую дапамогу, апісаць сітуацыю, гэта ж валідны шлях, я так разумею. Так, ведаеш, сітуацыі могуць быць самымі рознымі. Але ж ёсць нешта вельмі такое фундаментальнае. То есть, наша психіка так працуе,
ну, што ў стрэсе мы нам вельмі цяжка, калі мы гэта не робім свядома, заўважаць нейкія там дробязі. Такі тунэльны зор. Вось я бачу нешта мяне там, нешта мяне ўсхвалявала. Я вось бачу гэта, там ляжыць чалавек, можа не ляжыць там, а я там бегаю там нешта енчыць, крычыць там, можа там нешта гарыць. І вось я бачу толькі гэта. Я не бачу, што происходзіць. Вось. І таму вельмі важна спыніцца. Першае, што я раблю, вось калі нешта здарылася, я не кідаюся туды. Я спыняюся, спыняю іншых і хаця б некалькі секунд, ці столькі, колькі мне патрэбна, ісходзячы з гэтай сітуацыі, я гляжу, што тут здарылася. Я спрабую зразумець, што здарылася і ці ёсць нейкая небяспека. Па-першае, для мяне, і потым ужо для іншых. І зыходзячы з гэтага, я магу ўжо далей вырашаць. Можа быць, ніякай небяспекі няма. Я магу ўжо далей там ці прытомны, непрытомны чалавек, і то там не падыходзячы яшчэ, таму што ён можа быць для мяне небяспечны. Я не ведаю, якім ён стане там, яго там пазваць, так. Можа быць, я бачу, што там небяспечна, але ж я магу з гэтым нешта зрабіць. Напрыклад, там выставіць знакі аварыйнага там спынення, перакрыць неяк дарогу, там рубільнік там электрычнасць выключыць, ці нешта яшчэ. Ці нешта яшчэ з гэтым зрабіць. Можа быць, проста падысці асцярожна, каб не падслізнуцца і самому не ляснуцца. Бывае такое, што ну, і гэта такія выключныя выпадкі, але ж яны таксама могуць быць. Бывае, што я бачу, што чалавек у небяспечным месцы, калі ён там будзе заставацца, ён пэўна загіне. Але ж я нічога не магу, я ніяк не магу яму бяспеку на гэтым месцы зрабіць. Ну, напрыклад, чалавек у машыне пасля аварыі, я бачу, што машына ўжо пачынае загарацца. Так, калі яна ўся ўжо гарыць пламенем адчыненым, ну, тут ўжо як бы цяжка нешта зрабіць. На жаль, гэтыя вогнегаснікі, якія ў машынах, яны да тых агляду хутчэй, чым да. Ну, мне... калі машына ўжо гарыць, яго не хопіць. У мяне няма такога асабістага досведу, так, але ж шмат людзей з міністэрства звычайных сітуацый так казалі, што, ну гэта звычайна тоже. Гэта калі машына ўжо адкрытым пламенем гарыць, ну, вельмі цяжка. Ну і напрыклад, я бачу, што яна яшчэ не гарыць адкрытым пламенем, але яна ўжо пачынае ўзгарацца, там дым, і вось чалавек у машыне. І тут такое таксама пытанне з такое, а што рабіць? Выцягваць ці не выцягваць? І цікава, што вельмі шмат, і гэта вось на постсавецкім пространстве, такая установа, што галоўнае не зрабіць горш, і можа яго там нешта пераламана, я буду яго выцягваць, зраблю горш. Ну, такая, што пакінуць, ну не пакінуць. Вось, але ж што з другого боку? З другого боку, калі яго там пакіну, то ўсё зразумела. Ну, ён так, згарыць. Так. Ён яшчэ таго, як згарыць, ён задыхнецца ўже. Вот. Таму, канешне, бываюць такія сітуацыі, што калі трэба чалавека хутка эвакуяваць у іншае месца. Вытачыць адтуда там любым. Ну, на вялікіх курсах мы даем некаторыя спосабы эвакуацыі, як больш бяспечна для сябе чалавека там перацячыць. Ну, там... Слухай, да речы, пра машыны тут все ж кіно глядзяць. У кіно машыны заўсёды выбухаюць. А ў жыцці амаль ніколі. Ну, вельмі-вельмі рэдка там. Але ж яны могуць вельмі хутка згарыць. Вось, могуць палыхнуць так. А так, каб быў выбух, як у кіно. Добре, давай рушыць далі. Напрыклад, у нас такая, мы паглядзелі, ўсё бяспечна па нашым меркаванні. Што рабіць далей? Вось, бяспека. І гэта не тое, што мы адзін раз усё ацанілі, а мы павінны ўвесь час гэта трымаць у сабе. Таму што калі нешта небяспечнае здараецца, то нам трэба крыху вось закончваючы гэту тэму з бяспекай, трэба добра як бы разумець, што мы не супермены, не супервумены, так, і калі мы бачым, што там небяспечна, мы нічога гэтым не можам зрабіць, не можам ніяк на гэта ўплываць, і нам сабе небяспечна у гэту пылаючую там ізбу, ну, кідацца не трэба. Ад таго, што мы самі загінем, мы толькі з праблемы зразумела. Таму выклікаем ўжо ратавальнікаў і ўсё, і на бяспечным нейкім знаходзімся такім ужо дыстанцыі. А калі мы гэта не выклікнем, а кінемся і там загінем, так нікому добра не будзе. Да, і што рабіць далей? Вось у нас ёсць першы хуткі забойца. Так, гэта нейкая знешняя небяспека. Тое, пра што думаем первыя. І яшчэ ў нас самых хуткіх забойцаў два. Гэта крывацёк. Калі чалавек страчвае кроў хутка, то ён можа памерыць вельмі хутка. За некалькі хвілін можа памерыць. І гэта праблемы з дыханнем. Калі чалавек не можа дыхаць, то яго не паступае кісларод. Кісларод, так. Кісларод
у мозг, і ўжо праз 3 хвіліны прыкладна мозг пачынае ўжо паміраць. Вось. І далей мы ўжо рушым ад гэтага. Вось, моя галоўная праца гэта навучаць самому і навучаць інструктараў, каб яны давалі людзям самыя такія базавыя навыкі першай дапамогі. Вось, і зараз у іх і рушым, да? Ты хочаш, каб мы Так. У мяне ўжо зараз адразу абставіны першапачаткова вымалёўваюцца, ляжыць чалавек, у якога буйны крывацёк. Ну, ты бачыш, што пад ім лужа крыві. Так. Што трэба рабіць першым, у першую чаргу правяраць, дзе кроў завязваць, ці правяраць дыханне, што рабіць? Ну, мы і ўсё бяспечна па нашым меркаванні вакол. Так, у нас ёсць сістэма прыярытэтаў, і калі мы бачым, што ў чалавека сапраўды масіўны крывацёк, то гэта максімальна прыярытэтная для нас рэч. Наша першая, што патрэбна, гэта спыніць гэты крывацёк. Але ж тут таксама вельмі цікава, таму што адна з такіх сістэмных праблемаў у тым, што стандарты першай дапамогі, яны не стаяць на адным месцы, яны развіваюцца. Але ж, на жаль, у Беларусі, і ў другіх постсавецкіх странах вельмі часта можна сустрэць такое вельмі нешта такое архаічнае, крыху такое, так. І я думаю, што ты, як і большасць там беларусаў, чулі такое недзе, можа, на нейкіх уроках у школе ці ў аўташколе, там, што першае за ўсё патрэбна зразумець артэрыяльны, венозны, там, капілярны. Ну, так, так. Ну, да. Вось. Добрая навіна для ўсіх вас слухачоў, гледачоў і для ўсіх, хто к нам прыходзіць на курсы, пэўна, што па сучасных стандартах гэтага рабіць не трэба. Гэта нам нічога не дасць, гэта вельмі складана разумець без досведу. І самае галоўнае, гэта ніяк не ўплывае на нашы дзеянні. Таму на што нам гэта трымаць час? Як я і сказаў, масіўны крывацёк гэта наш максімальны прыярытэт. Але ж, ну, трэба неяк зразумець, што вось масіўны, таму што можа ён не пагражае жыццю. І тут вось тры ёсць такіх самых галоўных крытэрыі. Адзін ты ўжо з іх распавёў, лужа крыві пад чалавекам. Другі там пляма на адзенні, якая расплываецца. Ну і трэця, калі мы бачым, як прям паток, струя крові з чалавека вліваецца. Якія самыя асноўныя спосабы спынення крыві? Гэта заўжды ціск. Гэта заўжды ціск. Усе спосабы спынення крыві, яны звязаны з ціскам. Але ж самы просты, заўжды нам даступны, гэта прамы ціск. У чым сэнс? Вось ёсць нейкі сасуд, неважна які, з яго кров зыходзіць. І, ну, як такі шланг садовы, можаш сабе уявіць. Вось калі мы ціснем у месца, дзе ён дзірка. Прыпыняецца. Мы прыпыняем. Так, заціснуць. Гэта першае, што можна зрабіць, што нужна зрабіць, што заўжды трэба пачынаць. І у вельмі шмат такіх выпадках гэтага дастаткова. Гэта проста націснуць на тое месца, адкуль цячэ кроў. Напрыклад, вось, ну, уявім, у мяне дырка ў руцэ, там нешта ножом рабіў і вось ткнуў, там нож выпаў, недзе ляжыць. Цячэ кроў. Я нажымаю і сілай даўлю. У мяне сасуд гэты зжымаецца, можа быць, нават косткі прыжмецца. Ну, гэта добра, але як ты, заціснуўшы руку пастрадалому, будзеш далей яму дапамагаць, цябе ўжо ўсё заблакавана. Так, глядзі, я зараз казаў пра сімптомы. Калі... А, калі сам сабе. Так, калі мы кажам пра іншага чалавека, то мы звяртаемся к бяспецы. Таму што я вельмі не хачу іншаму чалавеку сваімі рукамі лезці ў яго кроў. Вельмі не хачу. І з гэтага самае... Праз тое, што ты не ведаеш, якія хваробы, напрыклад, у гэтага чалавека. Так, я не ведаю, і я заўжды зыходжу з таго, што як бы ў яго ёсць усе хваробы, якія магчымы. Ну, гэта такая больш для мяне бяспечная кропка. Сапраўды там розныя гепатыты вірусныя там, да, і іншыя інфекцыі, ну, яны могуць быць у каго заўгодна. Таму не чапаем кроў. Намагаемся не чапаць. І з гэтага самае першае падрыхтоўка. Вось падрыхтоўка, вось яна пачынаецца вось не на месцы. Яна вось у тых, хто зараз нас глядзіць, у іх зараз ідзе ў нейкім, ну, я спадзяюся, падрыхтоўка, так, сітуацыя. І, ну, пытаюць, а што з сабой насіць, там, што з сабой патрэбна быць. Самае першае – гэта пальчаткі. Вось гэта такой must have, я ў гэтым упэўнены заўжды. Дзве-тры пары свайго. Да масак, мы толькі да масак прыстасаваліся, а тут ужо і пальчаткі трэба. Вось, і нават калі няма сабой ніякай пальчаткі, у мяне заўжды сабой пальчаткі. Вось у мяне зараз у карманах адна пара. Сур'ёзна? Ну, так. Таму што калі мне панадабіцца, вось, я дастаў, хутка надзеў. Мяне там яшчэ 3-4 пары ёсць. Яны не займаюць месца амаль там важыць, ну нічога амаль не важыць, вельмі танна каштуюць, але ж калі патрэбна, я іх надзеў, і вось я ўжо магу нешта рабіць. Яшчэ ў іх ёсць такі эфект невідавочны.
давер іншых людзей, таму што людзі ў стрэсавых сітуацыях яны сябе паводзяць, ну, так мякка кажуць, з майго досведу і працы на хуткай, і наданне дапамогі часта не вельмі эфектыўна. І нехта, хто надзеў пальчаткі, ён адразу з доктарам асацыіруецца. Ну, ён такі ўжо да іх больш аўтарытэт. Таму так, заціснуць, прост наўпрост заціснуць. З маёй досведу работы на хуткай найлепшыя былі найлепшым чынам усё далей адбывалася, калі нехта, вось, хто бачыў крывацёк, просто заціскаў. Добра, калі можна гэта зрабіць нейкім такім валікам, нешта так плотна скруціць, там адзёжу ці нешта там палатенца заціснуць. Рамень, вот это ўсё, парваць майку. Рамень гэта крыху пра іншае. Рамень гэта такі, гэта такі аддзельная тэма, можа крыху каснецца, таму што ёсць такое меркаванне ў шмат у каго, што рамнём можна спыніць кроў, але гэта вельмі, вельмі рэдка рамнём. Не, ну чакай, а як заціснуць? Як можна заціснуць, не перадавлюючы? Я зараз кажу пра прамы ціск. Калі мы ці ціснем прям рукой. А як валікам? Вместо, ці мы бярэм нейкі, ну, напрыклад, там знялі футболку, скруці, ціснілі валік, і яна больш пластічная тканіна, яна заходзіць туды. Мы ёй прыціснулі і неяк закрепілі там. Пра то, каб закрапіць, гэта ўжо, мы зараз пра ціснучую павязку кажам. Гэта ўжо наступны метод. Зараз я кажу наўпрост пра ціск, калі мы самі сваёй сілай ціснем. Глядзі, я тут адразу пытанне забуду задаць. У кіно, ну, все ж пра кіно. У кіно бывае такое, што людзі, у, напрыклад, у дзірку ад нажа, ці там на дрот ты напароўся, ну, дзірка ў чалавека. Так, так. Засоўваюць тканіну ва ўнутр, тыпу, каб спыніць кроў. Гэта валідны кейс? Гэта валідны кейс, але ж толькі ў некаторых выпадках. То бок у жывот сунуць тряпкі нема сэнсу? У жывот не, у жывот не, у жывот, у там дзеля гені, так, там у галаву. Але ж гэта ўжо наступны, таксама звязаны з ціскам навык. У большасці выпадку дастаткова просто націснуць моцна, нават калі гэта вельмі нейкі вялікі сасуд, там вельмі моцна, і давіць. Вось, я знаю выпадак, калі б недзе паўтары гадзінкі чалавека везлі ў лекарню з вельмі моцным у раёне паха, не ўпэўнены, што па-беларуску так і будзе, але ж усе зразумеюць, просто заціскалі, яго везлі, і давезлі, і ён застаўся жывы. Клас. Ёсць другі вельмі сумны выпадак, пэўна, ты таксама пра яго слухаў такі, таму што чалавек загінуў у Камянецкім раёне ад укуса бабра некалькі гадоў таму. Вось, там, наколькі я ведаю, хлопцы вырашылі зробіць фотасесію з бабром, якога на рыбалцы сустрэлі, але ж пэўна крупным планам. І бабёр кусанул за нагу аднаго з іх, ну і там нейкі крупны сасуд, вось. І яны нешта пыталіся рабіць, наколькі я слыху, там нешта з рамнём, не рамнём. Яго палажылі ў машыну, павезлі ў бальніцу, прывезлі ўжо, ну, мёртвым. Калі б яны проста заціскалі, то шанцаў было бы спасці значна больш. Ну, я не магу гарантаваць, я не бачу там той сітуацыі. Чаму з рымнём не атрымалася? Ну, падаецца ж проста перецягнуў, цябе ўсе сасуды там, умоўна кажучы, перадавіліся. Ведаеш, ну, ці не ёсць... рымнём, там неяк так, тыпу ж гутон завязаў. Ёсць, гэта такая тэма, я не ведаю, як гэта на пальцах паказаць, але ж, калі сутнасць, то сутнасць жгута ў тым, каб поўнасцю спыніць кроў у руцэ ці з назе. Рамнём гэта зрабіць, калі гэта не нейкі спецыяльны такі вельмі гнуткі рамень, вельмі цяжка. Праз тое, што ён проста не зацягнецца да патрэбнай эмоцію. Так, так, там патрэбна. Вось, калі людзі адпрацоўваюць сапраўднае налажэнне там, ці там старага тыпа жгута гумовага, ну, які састарэлы ўжо даўна, але ж там ішоў, як бы, за неменем лепшага можна яго ўжываць. Ці там жгута ўжо турнікетнага, типа сучаснага. Вось калі яны гэта адпрацоўваюць на практыцы, тады яны разумеюць, чаму рамянём не зрабіць. Таму што там гэтая степень ціска вельмі моцная. Так. Вось. Калі мы звернемся ад твоего пытання пра тое, што ўнутр нешта піхаць, гэта называецца тампанаванне раны, типа англійскі wound packing. І гэта патрэбна, калі ў нас вельмі вялікая поласць раны. Калі яна глыбокая вельмі, і там недзе ў глыбіні сасуд пашкоджаны, і мы проста ціснучы, мы не зможам перадавіць яго. І, ну, і гэта такі, ну, гэта даволі ж... страшны прыём для людзей, якія з гэтым не сутыкаліся, таму што так, сутнасць тым, што мы ў глыбіню раны нешта піхаем, і не проста піхаем у глыбіню, а мы туды, вось, у той бок, з якога кроў ідзе, плотна, таму пэкін
по-английски называется, як бы упаковываем плотно-плотно максимально ўсю поласць і потым зверху давім уже праз гэта. І ну гэта рэальна ратуе жыццё. А сам, ну, самае такое галоўнае ў месцах такіх анатамічна цяжкіх гэта пах, гэта падмышкі. Выбачаюся самой анатамічнай беларускі, можа недзе памыляюся. Гэта шыя таксама. І ў гэтых месцах амаль нічога, калі там глыбокая рана, больш нельга зрабіць, калі не, ну, глыбока сасуд, мы будзем проста ціснуць так, то ну, не зупынем. Бось, але ж так, гэта адзін з навыкаў такого базавага курса па спыненню крывацёкаў. Я працую шмат з гэтым курсам, я па амерыканскай Stop the Bleed працую ў праграме, я сертыфікаваны інструктар. І вось там прамы ціск, і там нават, такая алгарытм. Першая помощь, дапамога, яна база, яна вельмі алгарытмічная. Так, ці ёсць пры сабе там некая аптэшка? Не, цісні на рану, прамы ціск, даві і чакай хутку. Так. І гэта рэальна ратуе жыццё. Добра, з крывёй больш-менш разабраліся. Ну, гэта так. Ну, як бы так. За 10 хвілін. Гэта тэма на 4 гадзіны, але ж вось як бы... Ну, а сёння не маса. Калі б я нешта хацеў данесці да людзей, я хачу данесці да людзей, якія, можа быць, у сваім жыцці спынюцца з крывёй, але ж не дайдуць на курс для адпрацоўкі, вельмі проста. Бачыце, што цяча кроў, цісніце туды. Вызывайце хутку, а лепш, каб нехта іншы вызваў, цісніце туды моцна, не боючыся там, да так, гэта ж будзе некамфартова, камунікуйце з чалавекам, калі ён у прытомнасці, кажыце яму, што зараз будзеце рабіць, не налятайце на яго, ну, як бы з ім не размаўляючы, цісніце, заціскайце, і гэта ратуе жыццё. І калі вы заціснулі, калі вы недзе ў горадзе, там, не недзе там далёка ад цывілізацыі, хутка там прыедзе там 10-15 можа хвілін, і вам удаецца ціснуць, і кроў не ідзе, усё, нічога больше. Далей ўжо будзе разбірацца хутка. Добра, з гэтым разабраліся. Калі ў нас, ну, прыпынілі кроў, ці ў нас увогуле чалавек без крывацёку, а проста ляжыць. Угу. Правяраем дыханне, так разумею. Ну, па-першае, нам патрэбна даведацца... Беспрытомны, ён беспрытомны. Беспрытомны. Ну, вось, як я і казаў, вельмі добрая практыка спачатку яго аклікнуць, не падыходзячы блізка. Uh-huh. Таму што мы не ведаем яго стан, мы не хацім, каб яго турбаваць, можа, ён аддыхае такім спецыфічным чынам, ну, такое бывае. Ён можа нам пашкодзіць, калі яму нешта не падабаецца. Так, наша мэта – хутка выявіць те жывы чалавек. На базовым узроўні, то есть не на медычным, там нейкім, а на узроўні першай дапамогі, для таго, каб зразумець, ці чалавек жывы, нам патрэбна зразумець, дыхае ён ці не. Гэта аснова. І гэта складана ці не? Гэта складана, калі гэтага ніколі не рабіў, ці калі ты бачыў, як гэта нехта рабіў. Ага, у кіно з зеркалам. Так. З люстэркам праваць. Нават калі нехта бачыў, як нехта вельмі правільна рабіў, там, па сучасным нейкіх стандартах, то ну, як ведаць, што такая ілюзія. Усё зразумела, паглядзеў, усё зразумела. Але ж гэта навык, мануальны навык, па-першае, хоць і просты, па-другое, у стрэсавых умовах наша не толькі псіхіка, але і цела працуе крыху па-іншаму. Губляецца мелкая маторыка вельмі, ну, у моцным стрэсе, вельмі, ну, так, адчувальна. Таму для гэтага патрэбна курсы, каб гэта працаваць, але ж я скажу самую выснову, так, самую выснову. Па-першае, калі чалавек без прытомнасці ляжыць на спіне, гэта небяспечна само па сабе для яго жыцця. Таму што язык, як усе мышцы ў арганізме, расслабляецца ў стане беспрытомнасці, і аснова языка часта западае і пракрывае дыхальныя шляхі. Угу. Чалавек можа памерці проста таму, што ён без прытомнасці ляжыць на спіне. Такое ж самае можа здарыцца, калі чалавек страціў прытомнасці сідзячы, такое пасля аварыі бывае, і ён не проста сядзіць, а сядзіць, вось ён подбородком, касаючыся грудзі, вось так. Угу. Ты можаш паспрабаваць вось поўнасцю каснуцца падбародкам грудзі і падыхаць. Так. Пэўна, нават зараз пачуеш, што крыху цяжэй. Угу. Вось, але ж калі ляжыць на спіне, так. І таму такі вельмі важны навык, гэта каб праверыць дыханне, спачатку адкрыць дыхальныя шляхі. І гэта зрабіць адносна проста. Для гэтага можна проста адхіліць галаву назад, прытрымліваючы ніжнюю чэлюсць. Сківіцу. Сківіцу, дзякую. Так. Таму што яна западае... Ну, гэта калі сядзіць, гэта можна так зрабіць, калі чалавек ляжыць. Калі ляжыць, вось калі ляжыць, гэта вельмі важна. Як ты... Гэта трэба трымаць заўсёды.
Ну, трэба трымаць ці не? Так, але ж, бачыш, вот я сейчас такі адчуваю фрустрацыю, таму што я не магу яе бы паказаць і даць адпрацаваць. Ёсць вось у маіх калег у Беларусі, нават што зараз пачаю падлажыць можна. Пачаю падлажыць пра сваё блага, гэта крыху застарэлы навык. У маіх калег з Беларусі, вось ёсць добры ролік, вось ён зараз на YouTube будзе выходзіць, там паказваюць, як дапамагчы чалавеку без прытомнасці. Мы прыкладзем, да. Так, як запракінуць галаву. Ну і нават гэтага мала. Трэба прыйсці на курсы і гэта адпрацаваць. На маіх курсах, на ўсіх добрых курсах гэта людзі адзін на іншым адпрацоўваюць і не адзін раз. Таму што, ну як бы гэта проста, але ж гэта проста, калі ты гэта навучыўся рабіць. І толькі ўжо закінуўшы галаву, такім образом і працягваючы яе прытрымліваць, ёсць сэнс правяраць дыханне, таму што калі мы гэтага не зробім, магчыма, чалавек не дыхае проста таму, што ў яго язык яму. Простае пытанне, чаму яго нельга на бок перакуліць? Можна. Гэта ж ну, таксама высвабадзіць шляхі. Чалавека перакуліць на бок можна. Да. І нужна, калі чалавек без прытомнасці і дыхае, яго нужна перакуліць на бок. Таму што, і гэта апять-такі пытанне практыкі, як яго перакуліць на бок. І гэта таксама мы працуем. Але ж, глядзі, калі мы яго проста перакулім на бок адразу, нам, па-першае, будзе больш складана праверыць дыханне на баку. Просто таму, што ну, не падлезеш. Так. А па-другое, калі ён не дыхае, мы страцім час на тое, каб яго... Спачатку мы яго перакулілі, паслухалі, ага. А потым мы яго на зварот перакулім, каб пачаць рэанімацыю. Угу. А калі чалавек не дыхае, вельмі, вельмі важна не ціраць не ўжо там ні секунды, як мага хутчэй вызваць дапамогу і пачаць рэанімацыю. Таму, калі чалавек ужо ляжыць на баку, ну, тады мы можам на баку паспрабаваць яго дыхання і паслухаць, і можна яму руку на жывот пакласці, так. І калі ён дыхае, добра. Хай руку на жывот, каб адчуць, што ён падымаецца дыяфрагмай. На верхнюю частку ўжо жывота, так, там вельмі добра можна адчуць. Калі чалавек на спіне, то лепей запракінуць галаву і я утрымліваючы пытацца адначасова пачуць, убачыць дыхання і адчуць яго... Адчуць дыхання у сабе на шацэ таксама. У цягу 10 секунд. Гэта такі залаты стандарт. Мы 10 секунд адначасова адчуваем, слухаем, глядзім. І калі мы за гэта 10 секунд зразумелі, што у яго ёсць больш-менш нармалёвае дыханне, вось тады мы яго ўжо паварачваем на бок і працягваем ўжо до прыбыцця хуткай дыхання кожную мінуту, максімум дзве, калі там нечым яшчэ заняты. То есть, калі ён дыша, мы проста правяраем, што ў яго ёсць дыханне, пакуль не прыехала хуткая дапамога. Так, але ж мы яго, каб увесь час галаву не трымаць, можам павернуць на бок. І гэта вырашае яшчэ адну праблему, якая можа чалавека забіць. Калі ўсё выходзіць на... Так, калі яго... Рвотны рефлекс. Пачнецца так, рвота і там. Калі ён не дышыць, які алгарытм? Калі ён не дышыць, гэта максімальна крытычны стан. Мы разумеем, што чалавек не дышыць. У яго... не б'ецца сэрца, ці яно вось-вось спыніцца. Вось. Простое, што ён не дышыць. Так, простое, што не можа быць простое. Нема кіслароду, так, для сэрца. І нам патрэбна як мага хутчэй пачаць рэанімацыю. Опять-таки, звертаюся к пытанню пра фільмы, так, ну, у фільмах вельмі можна часта так убачыць, што там пачалі рэанімацыю, нешта там націснулі некуды некалькі разоў. І чалавек ўжо такі, вось ён ўжо там жыве, а можа яшчэ і пабег некуды. Так, там, такое я бачу не раз. У жыцці, на жаль, ўсё не так аптымістычна. Галоўная мэта рэанімацыі до прыбыцця хуткай не ў тым, каб запусціць сэрца, запусціць дыхання, а ў тым, каб падтрымліваць мозг жывым. Каб падтрымліваць мозг жывым. У мяне ёсць вельмі добры ролік, можа вот, на ангельскай мове, на дзве мінуткі, можа, таксама, калі там будзе месца, яго прымацуем. Так, там прям паказана, як працуе рэанімацыя. Там бачна, як бы, такое анімацыйна і вельмі такі добры спіч. Там, вось, я яго вельмі люблю на курсах паказваць. Вось. І рэанімацыю трэба пачаць як мага хутчэй, яе не спыняць. Калі там нейкія перарывы, ніякім трэба пазмяніцца. З чаго яна пачынаецца? Самая галоўная частка рэанімацыі – гэта кампрэсіі грудной клеці. Так? Мы зжымаем сэрца, кстати, ну, можа, гэта для кагосьці будзе таксама навідны, таму што ёсць такі міф, што сэрца недзе злева ў нас знаходзіцца, але ж яно не злева, яно пасярэдзіне, яно крыху павернута, але ж на пасярэдзіне. Сэрца пасярэдзіне? Так, яно крыху павернута, клева, але ж яно пасярэдзіне, так. І мы зжимаем яго паміж грудзінай, гэта костка, якая ў нас пасярэдзіне, так? Вось, так. І
Зараз я пытаюся судорожно вспомнить, как будет позвоночник по-белоруску. Крокослуп. Хай будет позвоночник сегодня. Да, ну вось. Стискаем, и мы працуем за сердце. И сердце, и когда мы працуем с нужной глубиной, с нужной хуткостью, робим это не спиняющийся, то у мозг починає поступати. Так, ти зараз кажеш про непрямий масаж серця. Так. Але ж до гэтага може опинутися, що у чоловіка нечто у гортані, наприклад, він тупо не може дышати, тому що йому нечто перешкоджає. Угу. І тут одно іншому... Не між... Тут, тут нема суперсерця. Чому? Тому що у нас уже чоловік без притомності. Так. Ми його бачимо. По сучасним алгоритмам, навіть коли у нас на глазах чоловік задавився, угу, і ми не поспіли йому допомогти тими методами, які, ну, так само ми відпрацьовуємо в наших курсах, коли він вже втратив притомність, то ми робимо те ж саме, визиваємо хутку і починаємо реанімацію. Але відкуль буде кислород братися, коли його шляхи тут забиті? Гляді, по-перше, самі тиски, вони моцно-моцно підвищують тиск внутрі грудної клітини, і цей тиск може допомогти, каб гэта перешкода неяк вышла. Так. Мы можем пачуць там, што нейкія гукі появіліся, можа быць, калі ён без прытомнасці, так, там можа яму нешта ў рот выйдзе, вось, і тады мы там, калі нешта ў роце ў яго ёсць, можам глянуць і калі нешта вось бачнае дастаць. Мы не лезем нікуды глыбей у рамках першай дапамогі, толькі то, што вось бачна. Так, тому что бывает так, что люди у паніцы там пытаются нешта засунуть руку достать, яшчэ глыбей. Ну, зразумела. Так, і ну і што яшчэ, ну, тут таксама вельмі важна то, што па-першае, у крыві яшчэ нейкі запас кіслорода ёсць. То бок наша мэта не каб кіслород заходзіў, а каб кроў ганялася. Гэта галоўная наша мэта. Галоўная мэта. Да, таму што так, калі кроў цыркулюе, то гэта мы як бы пакупаем дадатковыя хвілінкі жыцця мозга. Там, таму што, ну, процессы складаныя, калі так крыху-крыху глыбей. Так, самае істотнае гэта кісларод, але нават то, што кроў цыркулюе і тыя прадукты распада, якія ўзнікаюць, яны даходзяць, гэта таксама дае нам дадатковы час. Так. І вось гэта гэтая кампрэсіі грудной клятіны, гэта самая асноўная частка рэанімацыі. Так, ёсць усё штучнае дыханне, яно имеет сэнс, але по сучасным стандартах яно не абавязковае. Я чую, што просто за закон так таго, што ты лёгкія на лёгкія прадавліваеш, яны таксама справляюцца гэтага невялічкага кіслароду. Так, у тым ліку. Ну і тут галоўнае гэта эфектыўнасць. Калі мы абучаныя, калі у нас ёсць такі ўжо досвід там на манекенах, а як працоўваць штучнае дыханне, мы ведаем, як гэта рабіць, добра. Але ж гэта рабіць цяжэй, ну, тэхнічна, там, больш складана. І больш нейкага такое супраціўлення, ну, вядома, там, некае, ну, нежаданне сваім ротам касацца рота іншага чалавека, які там хворы, там, не дыхае. Вось, і вось по апошнім такім дадзеным, амерыканцы з American Heart Association, яны праводзяць такую статыстыку, што людзі, якія мелі базавы досвід рэанімацыі, праходзілі такі базавы, то лепш былі результаты па ітогу, па там адсотку тых, хто каго выдалася потым ратаваць, калі яны рабілі проста ціскі, не спыняючыся, чым калі яны пыталіся рабіць яшчэ штучнае дыханне. Гэта звязваюць з тым, што людзі занадта ж неэфектыўна рабілі дыханне і шмат часу у іх ціралася, гублялася на тое, каб рабіць гэтыя попыткі. Таму што кожны раз, калі мы не ціснем, у нас ціск з мозга адыходзіць, і потым нужен зноў нейкі час, каб туды вось яго падняць. Таму самая база, вось гэта ціснуць у сярэдзіну грудную клятіну, ціснуць моцна, ціснуць хутка. Ну вось як больш на гэтым відэа, якое дададзем, так будзе там уже. Но я бы не стаў сабе пытаць такой занадта ілюзіі, што проста паслухаў пра гэта, ці паглядзеў, ці неяк там паглядзеў нейкае відэа, атрымаецца гэта эфектыўна рабіць. Патрэбны досвід, патрэбны ўласны досвід, патрэбна адпрацоўка на манекенах. Сучасныя манекены дазволіваюць рабіць гэта з лічбовай зваротнай сувязю. Мы адразу бачым, дзе мы там занадта хутка, дзе занадта мала. Манекены вельмі рэалістычныя, яны даюць поўную рэалістычнасць як рэальным чалавеку. Давай яшчэ на крышачку на крок назад павернемся пра тое, што пра тыя дзеянні, якія можна рабіць, калі ў чалавека відавочна ён там папырхнуўся, падавіўся чымсьці, што тут можна зрабіць з чалавекам, каб дапамагчы. Бо там мы
усе, напэўна, ведаюць, што ёсць такое практыкаванне, як оно называецца. Яго я называюць абдамінальныя таўчкі, а на яшчэ іх час ад часу называюць по фамілі іх заснавальніка, манеўр Гемліха. Вось, і то, што цікава, тое, што гэта практыкаванне зусім не лёгкае, калі ты не ўмееш яго рабіць. Так. Я правільна разумею? Ну, скажам так, яно не то, што бы такое нялёгкае. Ты калі ты ніколі не ніколі яго не рабіў, ці ёсць сэнс яго пачынаць рабіць? Так, ёсць, але эфектыўнасць будзе хутчэй за ўсё менш. Яно не вельмі цяжкае, але ж там вельмі істотная саматэхніка. Апішы крышачку словамі. Ну, давай крыху на той же теме, калі нехто задавіўся, не можа дыхаць, крыху зойдзем спачатку. Давай. Таму што тут вельмі важна адрозніваць два розных стана. Калі чалавек нечым задавіўся, у яго часткова перакрытыя дыхальныя шляхі, і калі ён задавіўся, у яго поўнасцю яны перакрыты. З частковым перакрыццем усе мы ў жыцці упэўнена сутыкаліся. Задавіліся нечым і пачынаем кашляць, так? Тебе ў дзяцінстве таксама казалі, што калі нехта кашляе, трэба яго па спіне біць. Так. Вось мне таксама. Тут пытанне ў тым, што па сучасным стандартах гэта небяспечна. Калі чалавек задавіўся і кашляе, калі ў яго ёсць кашля, які мы можам чуць, то гэта і ёсць самая лепшая першая самадапамога. Гэта проста такі прашыты ў наш арганізм механізм. Не чапай, хай адкашляецца. Так, кашля гэта і ёсць механізм, каб выштурхнуць знутры то, што там ёсць. Так. Калі мы яго будзем біць па спіне, як шмат з нас вывучылі ў дзяцінстве, то мы задаем небяспеку дадатковую. Мы можам яшчэ глыбей гэта прапіхнуць, запіхнуць, яно можа там перакрыць. І чалавек, калі ёсць слых кашля, які мы можам чуць, ён не... значыць, воздух праходзе, паветра праходзе, некая яго частка. Так? Таму пытаемся, што здарылася, ну, знаходзімся побач, і, ну, назіраем, хутчэй за ўсё, яно хутка пройдзе. Але ж калі бачым, што ўжо ідуць хвіліны, не можа чалавек адкашляцца, гэта повод выклікаць хуткую. Нам цікава больш крытычная сітуацыя, калі чалавек задавіўся і зусім не можа дыхаць. Ён не можа нічога казаць, у яго нема кашлю, ну, максімум безгучны такой кашль. Можа, які свіст можа вам быць, ну, хутчэй нема яго. Чалавек вельмі моцна панікуе, калі мы не можам дыхаць, мы вельмі моцна панікуем. Часцей за ўсё, асабліва дарослыя, хапаюцца за горло. Прыкладна так. І вось тут нам патрэбна дзейнічаць вельмі хутка. Ад гэтага залежыць жыццё. Калі мы не зробім нешта хутка, калі мы там будзем выклікаць хуткую, хутчэй за ўсё, пакуль надаедзе, чалавек ўжо загіне. Вось, і ўжо будзе ў такім стане, з якога яго ўжо ну, не звярнуць у добры стан, ну, ну, мозг пачне паміраць. Так, мозг пачне паміраць. Вельмі верагодна, што будзе так. Таму, па-першае, пытаем чалавека. Задавіўся, і калі ён нам нічога не можа адказаць, там не ківае, даем яму вельмі такі гучны пасыл. Я дапамагу, я зараз памагу. Для чаго гэта патрэбна? Чалавеку паніцы. Ён не можа дыхаць. Калі мы кінемся нешта будзем з ім рабіць, ён можа нас пачаць штурхоўваць неяк, можа нават ударыць, там вырывацца, таму што ну, ён панікуе. Калі ён пачуе там сквозь свой, там, ведаеш, белы шум гэты там паніку, што я дапамагу, то значна больш шанцаў, што ён ну, не будзе нам неяк ўжо мешаць. Тут ёсць, што цікава, два падыходы, ёсць амерыканскія, ёсць еўрапейскія, яны крыху адрозніваюцца. Ну, паколькі мы ў Еўропе жывем, вось я з яго і пачну. Амерыканцы адразу гэты прыём робяць. І гэта таксама мае сэнс. Але ж у еўрапейскай, ну, я сам інструктор еўрапейскай рады рэанімацыі сертыфікаваны, ну, я вучу па стандартах еўрапейскай рады рэанімацыі. І вось тут, калі чалавек задавіўся па гэтых стандартах і не можа дыхаць зусім, ёсць сэнс біць па спіне. Мы падыходзім да чалавека з боку, яго папярэдзі, ну, папярэдзі яго, прытрымліваем яго спераді, яго крыху згібаем, і вось гэтай часткай далоні так, робім паміж лапатак. Наступны раз я падрыхтую свой беларускі анатамічны мову. Так, паміж лапатак робім 5 моцных даволі удараў. Так, вот, ці магчыма зламаць там што-небудзь? Верагоднасць нешта зламаць вельмі нізкая, а вось верагоднасць таго ж, калі мы не дапаможам, што чалавек высокая. Таму гэта не тое, за што нам трэба хвалявацца ў гэты момент. Так, калі там гэта нейкі невялікі чалавек ці дзіця, то можа, ну, нам з табой з поўнай эмоцыі біць. Тут важна адразу пазначыць, што калі нават ты штосьці зламаеш, то ніякая адказнасць цябе не будзе чакаць юрыдычная у гэтым выпадку. Ці будзе?
Менавіта ў выпадку, калі ты лупіш па спіне. Ты зараз затрануў вельмі такую цікавую тэму. Ці можам пры канцы пра гэта? Я табе так прапаную, можа, каб зараз не прырываць вось гэты ланцуг, так? Вось для гэта можам пасля абмеркаваць, таму што тут у людзей вельмі з майго досведу часта спыняе страх нешта рабіць, што іх там за гэта пасадзяць, засудзяць. А пры канцы пра размовы. Так. Так вось, робім 5 дастаткова моцных удараў. Гэта не пагладжванне, там не пачосванне, гэта удары. Што мы робім? Мы прытрымліваем спераді і мы як бы вельмі моцна ударамі сваім вібрацыю, мы павышаем ціск у грудной клятіне і гэта можа выштурхнуць то, што там застрэлы. Чалавек можа пачаць кашляць, можа потом гэта адкашляць. І робім усяго 5 удараў. Ну, калі там другі ці, напрыклад, дапамога дабіваць не трэба, ўжо кантрольных не трэба рабіць. Вось галоўнае вось. Але ж калі гэты удар 5 не дапамаглі. Вось тут мы прымаем так названы абдамінальны таўчок, ці прыём Геймліха. Яго сутнасць у тым, што вот так, дыяфрагма, наша главная дыхальная мышца, мы падыходзім к чалавеку ззаду. Такі вельмі вельмі істотны момант. Мы моцна да яго прыціснулись, так? Яго рукі, свае рукі пад яго рукі заводзім. І вось кулак вось гэтай часткай усей ставім ніжэй за грудную клятіну, пад ёй, пад цвёрдым, але ж вышэй за пупок. Вторую руку зверху. І моцна да яго прыжымаемся. Моцна. Таму што калі паміж намі будзе нейкая прастора, то ў нас не атрымаецца. Мы просто будзем біць ім аб сабе. Так. І робім моцныя таўчкі на сабе і да гары. Але ж... Таксама на нашых курсах і на ўсіх добрых курсах гэта адпрацоўваецца. Гэта небяспечна адпрацоўваць адзін на адным проста так. Але ж у нас ёсць у маім навучальным цэнтры ёсць спецыяльныя жылеты, якія ёсць такая бутэлька, і там калі правільна ціснеш, вылетае нават. Ёсць у некаторых іншых цэнтрах такія спецыяльныя манекены торса, з як таксама вылетае нешта. Вось, і так робім таксама 5 разоў. Ці пока нешта не выйдзе, там можа 2-3, напрыклад, так. І прыём гэты вельмі вельмі эфектыўны. Ён спаўся ўжо тысячы жыццяў. Можна ў тым самым ютубчыку знайці па запросу Геймліх манеру, там розныя відосы з камер назірання, з нейкіх там школьных ЗША, там сталовых, там нейкіх рэстаранах, дзе людзі друг друга ратуюць жыццё. Але ж патрэбна, каб чалавек яго умеў зрабіць. Вось, гэта такі, ведаеш, вельмі таксама момант, таму што людзей штогод гібне вельмі шмат, таму што яны задавіліся і не могуць дыхаць, і ім ніхто не дапамог. Хаця большасць з іх можна было б спасці. Вот, яшчэ пра дыханне. Так. Можа быць другая абставіна, калі ў цябе, напрыклад, алергічная рэакцыя. То бок у цябе не нейкі інародны аб'ект тут, а ў цябе проста гартань закрылась, штосьці здарылася. І зноў ж такі, шмат хто ведае, што можна паспрабаваць. Не можна, а прабіваюць гартань. Типу там устаўляюць якую-небудзь ручку, яшчэ што-небудзь. Наколькі гэта валідны кейс, наколькі можна так рабіць пры першай дапамозе? І ці адпрацоўваеце вы такія штукі? Не. Распавідзі чаму? Таму што гэты прыём не мае ніякага адносін да першай дапамогі. Як і ўсе іншыя прыёмы, так званыя інвазіўныя, калі мы неяк пранікаем у арганізм. Так. То бок мы пашкоджанняў не делаем, мы адразу пераходзім да масажу. З другого боку, гэта добры медычны прыём. Конікатамія ці крікатамія па-ангельску, так? Але ж яго могуць зрабіць кваліфікаваныя медыкі. Гэта не наш варыянт. Я сказаў, так, гэта не медык, наш варыянт. Гэта не наш варыянт. Вот, верагоднасць таго, што мы там чалавека проста, ну, зарэжам, ну і таго, што калі нават мы дапаможам, нас потым за гэта там засудзяць, вось так. Тут ён максімальны. У меня, я, калі можна, каратенька раскажу, у меня з гэтым вельмі смешная такая звязаная, тема не смешная, так, але сітуацыя, у меня ёсць такі знаёмы з Гомеля, так, які такі, не, он паходнік, ну, такі вельмі чалавек такі, як это, увлекаючыся, такі, вельмі захапляючыся, і ён кажа, што, вось, Рыгор, вось ведаеш, калі там нешта я пайду ў лес, і нехта са мной будзе задыхацца, я яму буду рэзаць горла там. Я яму кажу, што слухай, ну гэтага не трэба рабіць. Вот давай табе як медык, як дапамогі, адпайдуць чаму? Ну табе гэта рабіць не трэба. Ну как бы ты толькі вось што трэба. Ён такі: "Не, я не змагу проста стаяць побач". Я нават можа хвілін 40 патраціў дыскусіі, каб яго упэўніць, што не трэба. Потым я здаўся, я сказаў: "Усё, Дзіма, добра. Кожны застанецца пры сваім, але ў лес я з табой больш не пайду". Вось. Так. Ну, так. То бок,
у любым выпадку паспрабавалі выштурхнуць, не атрымалася, все, ідзем да масажу. Да, але ж я б хацеў пракаментаваць твой запыт пра алергічную рэакцыю. Таксама, чаму? Таму што гэта сам па сабе цікавы кейс, можа нашым гледачам будзе цікава. Агулам, і гэта таксама не нешта відавочнае ў постсавецкіх краінах, у першую дапамогу не ўваходзяць ніякія медыкаменты. Ніякія медыкаменты ў першую дапамогу не ўваходзяць. Калі мы возьмем нейкую аптэчку першай дапамогі, там будзь там у Нямеччыне, там у іншых странах, мы там убачым, ну нават аўтамабілю шмат бінтоў такога. Бінт, ножніцы, жгут. Так, так, так. Але ж, ну, ёсць адзін медыкамент, які ў адным стане по такіх, ну, не сказаць сусветных, але ў шмат краінах можна ўжываць. Гэта так званы эпіпен, ну, гэта такі бренд эпіпен, а сам медыкамент гэта адреналін ці эпінефрын, іншымі словамі. І ўжываецца ён пры вельмі вострай алергічнай рэакцыі. Ну, у некаторых выпадках гэта так званая анафілаксія. Это так. Як прям у кіно, прям у сэрца гэты укол. Не ў сэрца, просто у ногу, у мышцу. У мышцу, так. І тут таксама ёсць некія рэмаркі, што хутчэй за ўсё гэта для сябе, либо для дзіцяці. Вось калі я ведаю, што, напрыклад, у мяне на укус там пчалы там ці на нешта там, ну, вельмі вострая рэакцыя, то я іду к лекару, ён мне выпісвае этот эпіпен, гэта такая аўтаінжэктар, якім я нават праз вопратку магу сабе таму нагу зрабіць. І вось гэтае хуткае ўвядзенне адреналіна ў мышцу сапраўды, знаеш, ты павышае. У Беларусі няма як бы гэтага ні юрыдычнага стану, няма ў продажы, але ж я ведаю ад калег-педыатараў, што некаторыя бацькі, у якіх у дзяцей такія вельмі моцныя алергічныя рэакцыі, яны бяруць беларускі рэцэпт і недзе там у Вільні, напрыклад, пакупаюць. Ну, як бы гэта ў такой шэрай зоне, як бы не то, што можна, не то, што нельзя. Но, апять-такі, гэта не тое, што іншым людзям незнаёмым можна рабіць. Таму што вось калі я надаю першую дапамогу ў тых межах, якую мы абмяркоўваем, я таксама у нейкай бяспецы юрыдычнай. Ну, гэта мы каснуліся, пазнею абмяркуем, калі часу хваціць, як казалі. Але ж, ну, забягаючы ўперад, я не ведаю ні аднаго выпадку, не знайшоў ні аднаго выпадку, каб нават кагосьці там засудзілі, заштрафавалі ў Беларусі за першую дапамогу. Але калі б ты лекі прымяніў, гэта ўжо б не кваліфікавалася як першая дапамога. А вось нават калі б я зрабіў нейкі ўкол чалавеку, ці інвазіўна нейкая вышаць. І тут нават не мае ніякага значэння то, што я медык. Таму што калі я не на працы, я не медык. Ну, як бы я тады... Ось, там ўжо для мяне магло быць вельмі шмат пытанняў, не прычым у усялякім выпадку, ці там памёр чалавек, ці ўратавалі. Таму вось так. Павертаемся да непрямога масажу сэрца. Так. Ці можаш ты некалькімі словамі апісаць, як яго лепш за ўсё рабіць? Зразумела, што гэта практыкаванне, якое трэба трэніраваць, але ўсё ж такі давай паспрабуем крышачку словамі. Так, калі некалькімі словамі, то моцна і хутка. Так. Сутнасць у чым? Сутнасць у тым, што мы ў самую сярэдзіну грудной клятіны. Калі мы вось уже... Бо гэта вышэйшым, вот это сонечнае сплецэнне, шмат хто ведае, дзе яно знаходзіцца, гэта ямка. Ну, так, калі вось гэта умоўную кропку, якую часто называюць там сонечным сплецэннем, браць, то ад яе на 2-3 пальцы ўверх, калі мы адступімся. Okay. То есть сярэдзіну грудной клеткі мы павінны давіць моцна і хутка. Але ж вельмі цікава, што мы можам шмат убачыць пра рэанімацыю, але нават там сацыяльных розных ролікаў, западных, але ж рэанімацыя гэта, яна патрэбна, калі ты ўжо правёў першасны агляд, калі ты разумеў, што без прытомнасць і не дыхае, вось тады яна толькі патрэбна. Па-першае, патрэбна вызваць хуткую. Вельмі добра, калі мы можам гэта рабіць паралельна. Калі я ўжо выявіў, што чалавек не дыхае, пачаў рэанімацыю, так, і ўжо робячы рэанімацыю, я клікаю кагосьці і даю яму загад. Прычым не проста даю загад каму-небудзь, а я канкрэтнаму чалавеку кажу, вось там хлопец з барадой, белай майцы, вызаві хуткую. Там так, слухай, а спачатку выклікаем хуткую, а потым робім рэанімацыю, ці наадварот, рэанімацыя і потым хуткая? У ідэале мы гэта робім паралельна. Паралельна. Ці мы ўжо пачалі, то есть, чым мы хутчэй пачнем кампрэсіі, тым мы больш часу, якога ў нас вельмі-вельмі не шмат, зможам выграць у смерці, так? І больш шанцаў дадзім, каб выратаваць чалавека. Таму што памятаеш, ўжо праз 3 прыкладна хвіліны пачынае паміраць мозг, а ўжо колькі-то прайшло з іх, можа, ўжо і шмат.
Ці, напрыклад, телефон на громкую сувязь, там, калі ўжо ёсць у там, навушнік, там набралі там нумар там 112, так і выклікаем, напрыклад. Но патрэбна выклікаць хуткую перад тым или адразу ў пачатку, таму што калі мы гэтага не зробім, мы будзем то там так, як у кіно не здарыцца хутчэй за ўсё, чалавек не жыве. Гэта не так. Я чуў, што непрямы масаж сэрца, сэрца трэба рабіць па-першае там на 3-4 сантиметры прадаўляючы ў сярэднім грудзіну, не баяцца, што ты зламаў рэбры, таму што нават са зломанымі рэбрамі трэба працягваць рабіць і што трэба рабіць пад песню Bee Gees, а вось такім рытмам прыкладна. Што ты тут можаш сказаць? Па сучасных стандартах 5-6 сантиметраў. Для дарослага чалавека 5-6 сантиметраў. То есть, ну, і гэта шмат, гэта значна шмат. Гэта склад, гэта цяжка будзе рабіць. Так, гэта значна больш, чым у большасці фільмаў можна ўбачыць. Угу. Ну, так, для прыкладу, такі карабок. Карабок, ну так, спічачны карабок. Спічачны, я пытаўся памяць, як бы спічкі па-беларуску. Запалкі. Запалкі, да. Такі стандартовы карабок па даўгой стране, вось гэта 5, вось гэта мінімум, які трэба прадавіць, так. У самую сярэдзіну мы давім прамымі рукамі, масы нашага тэла, ну, патрэбна паказваць на... Гэта ўжо напісаць. А, ну, і будзе гэта відос, так, калі прыложым. Рытм, ну, так, вельмі добрая песня, Bee Gees, Stayin' Alive, але ж не ўсе яе ведаюць. А калі браць тэхнічную такую дакладнасць, то па сучасных стандартах прыкладна 2 разы ў секунду. Угу. А калі зусім ужо дакладна, то ад 100 да 120 разоў у мінуту. То бок прыкладна як сэрца само па сабе працавала. Сэрца само па сабе працуе не так хутка, вось. Але ж мы не так эфектыўна кроў ганяем. Мы не можам так. Калі мы будзем рабіць менш за 100 за 100, мы не зададзім ціск. Калі мы будзем рабіць хутчэй за 2 разы, а гэта вельмі тыпова для чалавека ў стрэсе, што ён пачынае паскарацца. То сэрца, то грудная клятіна сэрцам не будуць паспяваць, ну, расціснуцца, і мы так. Ну, гэта ў відосе ўсё вельмі відавочна. Так, у нас сёння не шмат часу, таму будзем бежаць галопам па Еўропам. Калі ў вас застануцца пытанні, можаце задаць іх у каментарах, ці лепш за ўсё прыйсці на курсы. Так. Якія ты зараз выкладаеш у Польшу, у тым ліку? Так, я зараз працую ў Польшы. І ва онлайне, я так разумею, гэта не працую в онлайне, таму што не бачу ў гэтым сэнсу. Окей, таму ёсць, калі вы ў Польшы, то звяртайцеся да Рыгора. У мяне апошняе пытанне наконт масажу сэрца, увогуле наконт прыпынкі сэрца. Тут ёсць два, наколькі я разумею, выпадкі. Першы выпадак, калі сэрца прыпынілася, там тромб, яшчэ што-небудзь, напэўна, бывае. Другі выпадак, калі сэрца пачынае, як гэта называецца, фібрыляваць, так? Фібриляцыя, так. Конвульсии сердечные начинаются. И вось можно так сказать. Невідавочная штука, про якую я дознався, что дефибрилляторы, якія у кіно там усім показываешь, сердце припинило, все, одразу бежим за дефибрилятором. Ён потрібен не для того, каб запустить сердце, а каб только у гэтым выпадку, калі оно пульсує, его спинить и потом уже качать далей кров самому. Гэта так насамрэч працуе? Так, вельмі блізка, таму што так, ну, так вельмі приблизно я зараз демонструю, так, ну, сердце б'ецца, нормалёва б'ецца. Калі яно поўнасцю спынілася, гэта называецца страшным медычным словам асісталія, удар токам ён не паказаны. Гэта клінічная смерць? Клінічная смерць такі цікава, што гэта вельмі такі унікальны савецкі тэрмін. Я яго не вельмі люблю, але ж так, гэта любы стан, калі у чалавека прайшло спыненне кровароту, то ну, можна назваць так. Фактычна, калі чалавек не дыха, без прытомнасці не дыхае, калі ў яго кружэнне цыркулюе, ён ўжо фактычна мёртвы. Ну, гэта як бы яшчэ можна яго яшчэ звярнуць да жыцця у там даволі шмат працэнтаў выпадку. Вось, ну так. І так вось, калі сэрца спынілася зусім, то ёсць таксама шанец яго спасці ў медыкаў, але ж удар токам тут не паказаны. Сапраўды, удар токам патрэбен, калі сэрца зрываецца, а хутчэй за ўсё так і прыходзіць. Тобу гэта часты выпадак, калі так. Фібриляцыя. Так, яно б'ецца, а потом яно пачынае хаатычна, сэрдэчная мышца хаатычна, так вельмі, як гэта сказаць па-беларуску, як бы мерцаць. То есть вельмі такі хаатычныя падзёргванні, так? Ужо ў гэтым стане няма эфектыўна, ну, сэрца ўжо не працуе як насос, яно ўжо не качае эфектыўна кроў. І так, вось у гэтым стане фібрыляцыі патрэбны дэфібрылятар. Усе мы, пэўна, бачылі прыбор у фільмах, там гэты уцюжкі, разряд. І гэты прыбор толькі такія медычныя дэфібрылятары, толькі для спецыялістаў. Але ж ёсць прыборы
аўтаматычныя дэфібрылятары, якія дазваляюць чалавеку нават без досведу, без разумення, без памылкова іх ужыць. Навошта яны патрэбны? Гэта, напрыклад, прабач тое, што вісіць у аэрапартах, там яшчэ дзе-небудзь, калі мы бачым публічных месцах. Ну, вось у Польшы вельмі шмат, у аэрапартах, у торговых цэнтрах, там шмат-шмат, okay. дзе, напрыклад, так. У чым сутнасць? Так, сапраўды. Ён не запускае сэрца, а ён як бы спыняе вось гэты, рэжым фібриляцыі, і ёсць вельмі добры шанец, і прычым чым хутчэй гэта зрабілі, тым больш шанец, што сэрца праз некаторы час, там, можа быць, гэта мінута-дзве, там пачне зноў эфектыўна. Але гэтыя мінуты-дзве мы павінны ўсё равно пачаць. Так, так. І алгарытм тут вельмі просты. Мы пачынаем рэанімацыю, мы рэанімуем, мы некага просім нам прынесці дэфібрылятар, калі нам яго прыносяць, мы яго адчыняем. Там вельмі просты інтэрфейс. Да, там ці адна кнопка, ці дзве. Я, наколькі разумею, нават там сам табе распавядае, што рабіць. Так, ён голасам распавядае, што рабіць. Першае, што надо зрабіць, гэта там усе, калі яшчэ засталася адзежа, убраць, наклеіць два электроды. Потым ён скажа, не датыкайцеся, ён праводзіць аналіз рытма. І чаму я кажу, што бяспечна, таму што сам ну, ёсць такі страх у людзей, што я заб'ю ім чалавека, зраблю горш. Гэта немагчыма. Ён не будзе адразу лупасіць токам. Ён ніколі не дасць магчымасць зрабіць удар токам, калі ён не патрэбны. Ён спачатку зробіць дыагностыку, і потым ён толькі скажа, там, напрыклад, фібриляцыя не патрэбна. Ён скажа. І тады ты яго здымаеш і пайшоў далі. Да, здымаць нічога не трэба, электроды астаюцца. Ты вось што качаеш далей. Калі ён скажа, фібриляцыя патрэбна, то ён будзе набіраць зарад, там, і ён скажа, потым там заряд набраны, усе дайдзіцеся ад пацыента, і той ну, аператар, які вось, ну, надае першую дапамогу, які там прынёс дэфібрылятар, яго вельмі важны, ну, што патрэбна, ён патрэбен усім сам крыху адхіліцца, усім сказаць, щоб ніхто не датыкаўся, таму што ў рэальных сітуацыях бывае, што там некія сваякі, блізкія, там нешта там кіну кідаюцца, і потым толькі нажаць на кнопку. І адразу пачаць рэанімацыю. Yeah. Ну і зараз яшчэ дадам, сталі паяўляцца поўнасцю аўтаматычныя дэфібрылятары. Там нават не трэба на кнопку нажымаць, але ён кажа, што адыдзіце, зараз будзе разрыў. Тут што цікава, што дэфібрылятар у любым выпадку трэба кагосьці пайсці шукаць. Так, калі ты ўжо разумееш, што сэрца не трэба качаць, то ў любым выпадку трэба дэфібрылятар. Каб ён дыагностыку гэтую правёў. Да, чаму дэфібрыляцыя, чаму гэта дэфібрылятары, якія, ну, не мала каштуюць, там адзін каштуе там 1,5-2000 еўра адзін прыбор, да? Чаму вось іх там у шмат такіх краінах, у розных месцах размяшчаюць, таму што яны павышаюць шанец спасці жыццё пры зупынцы сэрца ў 2-3 разы. То есть вельмі моцна. І чым хутчэй, тым лепш. Нават у, я вось не памятаю, ці ў Швецыі, ці ў Даніі, у іх такі там праект у адным з гарадоў. Калі нехта вызывае хутку і на зупынку сэрца, яны дронам высылаюць у гэта месца дэфібрылятар, пакуль хутка едзе. Так. Але ж да дэфібрылятара должен быць яшчэ дадатак. Вельмі, вельмі істотны дадатак, без якога не працуе. Гэта чалавек, які прайшоў навучанне. І на нашых курсах таксама працуем, мы навучаем працаваць. Ты маеш ввиду, у навазі ўжо гэты дэфібрылятар, які медычны? Так, у нас ёсць не медычны, а аўтаматычны. Не прафесійны. У нас ёсць навучальныя дэфібрылятары, яны нічым не адрозніваюцца ад сапраўдных, акрамя таго, што яны не б'юць токам. Добре. Але ж яны размаўляюць, там ёсць электроды, іх надо накласці, там розныя сцэнары можна запускаць. Ну, так. За адну хвілінку проста патлумач ці абгрунтуй, чаму чалавек, аказваючы першую дапамогу, не будзе юрыдычна пакараны. Я скажу так, я не магу 100% сказаць, гэта было бы, але ж я апіраюся на свой досвід 10-летні. Я вельмі шмат чуў у Беларусі, што вось апасна пасодзіць, засудзіць за першую дапамогу нават ад калег-медыкаў. Я не знайшоў ні аднаго кейса, калі б некага засудзілі, а я іх шукаў. Кожны раз, калі я нешта чуў, такое, я пытаўся знайсці рэальны юрыдычны кейс. Не знайшоў. Таксама, калі мы кажам пра Беларусь, ёсць у нас канкрэтны закон, крайняя неабходнасць па-расейску, так, каторы кажа прама, што калі я рабіў нешта, каб выратаваць жыццё і не без намера нанёс нейкі урон, ну, нешта зрабіў, то я павінен быць асвобаждён. А звольнены? Звольнены. Адказнасці. Но мне цікаві рэальныя кейсы. Вось кейсаў не знайшоў. У Польшы яшчэ больш падрабязна гэта там прапісана. Я ведаю, што ў Нямецчыні нават, калі ў рэанімацыю прыязджае чалавек з спыненнем сэрца, там па змаўчанні ему ў анамнезі, ці як гэта называецца, пішуць зламаныя рэбры. Таму што, ну, тыпу, па змаўчанні так. Я за Нямецчыну не скажу, но магу сказаць, што
з майго медичного досвіду, ламаються ребри не завжди при реанімації. Я кажу, що далі не можуть ламатися. А у некоторых людей, ну, частей, там, уже людей уже у зрості, більш хрупкі костки. Так, але коли вони ламаються, ми протягуємо робити. Так, тому що тут вельми важливо... Нешто проткнусь, там, зробити розгерметизацію, це... Вірогодність гэтага, яна вельми-вельми там низкая, яна крайне низкая. А вірогодність того, що ми, коли ми не будемо робити реанімацію, у чоловіка мозг помре уже... ну, уже все, яна 100%, ну, якби. Тому ми спасаємо не ребра, ми спасаємо життя. І ми робимо лепше, що можемо робити. Слухай, у мене ще шмат питань, звісно, і про утопленників, про те, як самому собі допомогу оказати. Але час у нас нема, на жаль, студія сьогодні така у нас стипла. Тому розповіді при кінці, де і як тебе можна знайти, і хутенько, що ви даєте на курсах першої допомоги. Так. Коротко, як допомогти самому собі прийти на курси першої допомоги. Ви в цьому поможете і собі, і своїм близьким. Ви там розбираєте кейси, як допомагати і тим, хто пострадав, і собі ще так само. Так, так. Я не так давно живу в Польщі, я ще менш года тільки. І чим я зараз займаюся? Я зараз проводжу вже все більш корпоративних курсів. Тобто, коли у вас є якась своя компанія, чи організація, то я можу вам пропонувати курс приїхати в будь-який город Польщі. І зараз мене вельми захопляє гэта. Гэта мой некамерційний проект. Я займаюся проектом для беларускіх падлеткаў. Ад 12 до 17 год провожу безкоштовні тренінги. Так само по всій Польщі езджу. Вось я ще є там некалькі проектів. Ну, потім поглядзім, як там добавіць. І я планую запустити, вось гэтым летом, запустити курси для дорослих, для зборних груп. Тобто ти можеш просто глядзіч і записати зможеш на гэтыя курсы? Так, так. Ну, тобто не компанії сразу там, не потрібно сразу там шукати 10-12 чоловік, а гэта та колькасць, з якой я працую у одной групе. Тобто, каб было зразумела, що такое курс, 12 чалавек, два інструктары, хутчэй, часцей за ўсё, і у тягу гадзін мы не, я не чытаю лекцыі. Вось гэта для мяне не тыповы формат. Мы, гэта шмат працуем, гадзін, так? Гэта не одна гадзіна. Так, самы мінімальны час, які... у якім я вижу сэнс працаваць з дарослымі, гэта 4 гадзіны. Вось 4 гадзіны можна добра адпрацаваць первичны такі агляд чалавека, дапамогу задавішшымся чалавеку, рэанімацыю, што зрабіць, калі чалавек без прытомнасці, вось, празмаўляць про сардэчны прыступ, про інсульт, про такія станы. Вось, добра. Но мне больш падабаецца праводзіць курсы на цэлы дзень. На цэлы дзень курсы 8-гадзінныя, можа падацца 8 гадзін. Ведаеш, вельмі такая ў людзей моцная установа, што першая дапамога гэта нешта такое вельмі скучнае, такое, як ведзі урокі, тэорыя, ну, пэўна, завтра школу. Але ж не, там динаміка. Там динаміка, ми там працюємо, а потім, що вельми істотно, на великих курсах у нас є можливість наприкінці зробити симуляції, де люди вже у вельми приближених до реальних ситуаціях, уже без наших подказок, працюють, ну і потім отримують адворотний зв'язок. Ось. Коли наші глядачі, там сябри, наприклад, і у них зібралася група на 12 чоловік, вони можуть до тебе звернутися і зробити, замовити особисті так, занятки. Так, я езжу. Это не только про компании, как так, юридичные. Так, и я зараз езжу по Польше, как казал, раблю, и вот, например, зараз я поеду в Гданьск про сколько уже выплатил? Ну, мы не ведем, как это выпуск выйдет. Так, так, про 3 дни. Там у меня будет две компании. То есть я робил один курс для яхтсменов белорусских, и оттуда человек собрал еще две группы своих сябров. На вот одну спочатку, а потом другую. Это так, можно. Я свои контакты дадам, я зараз запускаю. Будет в описании. Зараз свои соцсетки я как раз таки запускаю. Вот. Еще важные пытаннички. На каких мовах ты робишь курсы? Я могу працавать, ну, основная самая мова у меня худшей за учет на российской. Я могу працавать на белорусской мове, могу на ангельской. Ангельской, выдатно. Вот. И те только Польша, те можешь выезжать там на Мерчину, например, те в какие-нибудь ближайшие краины? Могу. Я езжу с курсами. У Немеччину пока что не ездил. Я ездил у Литву с курсами. Ну, есть Литва, Польша. Окей. Вось. Я на сегодняшний день не могу пропоновать вам курсы в Беларуси, але мои коллеги школы первой допомоги, которую я створал, зараз я уже не маю даю такого соотносин с ей настолько тесных, але же я могу их вельми рекомендовать. И посылку так само. Так, школа первой допомоги белорусская, навод проводить трехгодинные, такие короткие, первая помощь, базовые навыки, бескоштовные мастер-классы за донат. У Беларуси есть такая возможность провести. Добре. Дякую тебе, Ригор. Было вельми корыстно и цікаво. Сподіваюсь, я еще сустренимся. Сподіваюсь, наши глядачи с тобой так само сустренутся, потому что это важно. Дякую.